7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Пахвалены Ісус Христос, вітаем вас на нашай праграме 7 сакраментаў касцёла. І ў студыі сёння працуе Надзя Бука і наш сувядучы і аўтар праграмы таксама ксяндз-канонік Юрый Санько, пробаш парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінскі. Вітаем вас, ксяндз Юрый. Пахвалены Ісус Христос. Вітаю ўсіх нашых слухачоў, заўзятараў, хто з намі перажывае і заўсёды сочыць за нашымі праграмамі. І тэма сённяшняй нашай праграмы – гэта пахаванне. Пахаванне, як мы ўжо і анансавалі ў мінулы раз. І першае пытанне, як павінна выглядаць каталіцкае пахаванне і ў чым яго сэнс? Касцёл суправаджае чалавека ад самага нараджэння, можна сказаць, ад самага зачацця нават, таму што мы молімся за дзетак, якія знаходзяцца ва ўлоне маці, благаслаўляем маці і да натуральнай смерці. І пахаванне – гэта вельмі такі важны элемент у жыцці чалавека. Ён неабходны і чалавеку памерламу, і родным і блізкім, якія развітваюцца са сваім памерлым. Таму што, як чытаем у рытуале, у малітве пахавання гэта выкананне хрысціянскага абавязку. Хрысціянскі абавязак пахавання цела людскага. І таму ён мае важнае значэнне ў жыцці чалавека. І так як сказаў, што мае гэтыя два аспекты. Важны і для памерлага, і для жывых. Ось, таму і касцёл шмат увагі такога тэалагічнага сэнсу укладае ў пахаванне. І калі мы чытаем малітвы у рытуале, мы бачым, наколькі яны прасякнуты вось гэтай надзеяй, любоўю, верай, каб таксама падтрымаць родных і блізкіх, якія развітваюцца са сваім памерлым. А як каталік наогул павінен разумець рэчаіснасць смерці, таму што вельмі так нярэдка бывае, што баяцца вельмі вось, што прыйдзе гэты момант, калі ён памрэ. Ну, канешне, гэта непросты момант, таму што заўсёды чалавек думае, што нешта не паспеў зрабіць. Найчасцей гэта бывае таму, што не хоча, каб родныя і блізкія перажывалі. Вельмі прыгожа пра смерць сказаў святы Францішак Асіскі. «Вітаю цябе, смерць, моя сястра». Чалавек веруючы, які па-сапраўднаму верыць і давярае Богу сваё жыццё, ён разумее, што нашае жыццё тут на зямлі начасовае. І мэтай нашага жыцця з'яўляецца запрацаваць на Божае валадарства. Развіцца да такога духоўнага ўзроўню разумення Божага валадарства. Гэта не значыць, што мы павінны пражываць нашае жыццё як-то так бессэнсоўна, пустую, таму што і так праз 70-80 гадоў настане натуральная смерць, калі мы адыдзем, і там ужо будзем жыць у Божым валадарстве. Не. Справа ў тым, што мы нараджаемся дзеля таго, каб тут, на зямлі, так як чытаем у кнізе мудрасці Саламона, быць бачным вобразам жывога Бога. Бог стварае чалавека на свой образ і падабенства і запрашае яго да супрацоўніцтва. У супрацоўніцтва ва ўдасканаленні свету. І таму кожны чалавек мае сваё заданне, мае сваё пакліканне. І вельмі важна, каб мы ў жыцці знайшлі, адчулі сваё пакліканне і рэалізаваліся ім. Каб мы напоўнілі сваё жыццё сэнсам. Тады такі чалавек, ён і падрыхтоўваецца па-іншаму да адыходу да вечнасці і перажывае па-іншаму сваё жыццё. Вось. Канешне, тое, што незразумелае, но заўсёды будзе палохаць. Смерць, гэта таксама незразумелае для нас, гэта нешта таемнае. Так. І найчасцей, канешне, вобраз смерці прадстаўляецца такім жудасным. Да? І ўжо псіхалагічна, на эмацыйным такім узроўні чалавек ужо яе баіцца. Аднак мы, як людзі веруючыя, мы павінны мець гэтую надзею і веру ў тое, што і мы верым у тое, што ёсць жыццё вечнае,
што нашае жыццё не часовае прамінае, і мы уваходзім у гэты кантакт з Богам, вечны кантакт, які нязменны, які не змяняецца, не сканчваецца. Вось і таму варта пра гэта памятаць і варта так уладкаваць сваё жыццё тут на зямлі, каб мы маглі з годнасцю адысці ў вечнасць. Вось такое частае вельмі пытанне датычыцца таксама пахавання пра крэмацыю. Як касцёл ставіцца да крэмацыі цела? Ну, тут вельмі важны аспект, канешне, касцёл, ён стараецца быць блізка чалавека ў гэтую складаную хвіліну. І мы ведаем, што крэмацыя сёння распаўсюджана ў вялікіх гарадах, дзе няма магчымасці альбо вельмі складана пахаваць цела ў землю. Тое, што касцёл наказвае, да? Прахам з'яўляешся і прахам станеш. Землі выйшаў, у землю вернешся. Таму касцёл наказвае, каб вернікі былі пахаваны ў зямлю. З крэмацыяй абстаіць так. У вялікіх гарадах, дзе няма паблізу могілак, альбо яны дзесьці далёка, і касцёл дазваляе, каб адбывалася крэмацыя. Вельмі важны аспект. Крэмацыя павінна адбывацца, і пазней прах павінен быць падзахаронены, ён павінен быць пахаваны. Зямлю. Не так, што ён будзе захоўвацца дома. Гэта забаронена. Не так, што чалавек, ён сказаў, што я чалавек свету, я свабодны, я хачу, каб прах мы развеялі. Над морам там ці над морам. Забаронена. Вось, калі ідзе мова пра крэмацыю ў выключных спосабах, чынам, напрыклад, як у нас тут у Мінску, яна дазваляецца, але менавіта каб адбылося перазахаванне у глебу, ці, напрыклад, як сёння існуюць гэтай калумбарыі, вось, дзе захоўваецца прах. Вось, і гэта такая выключны такі крок за глобалізацыі, таму што гарады павялічваюцца, а не заўсёды ёсць гэтая магчымасць, каб пахаваць цела ў зямлю. Але касцёл больш выступае за тое, каб усё ж такі крэмацыі, не было? Канешне. Тое, што я кажу, каб па магчымасці, каб цела было пахавана ў зямлю, калі няма такой магчымасці. І мы ведаем, напрыклад, што не можна, каб пазней нельга пахаваць чалавека ў зямлю, і пазней забыць пра яго магілу. Мы для этого вучым дзяцей, што трэба наведваць могілкі, трэба прыбіраць могілкі, і калі усе будуць па розных месцах пахаваныя, гэта таксама ускладніць і наведванне могілак. Канешне, гэта не першапачатковая прычына, дзеля якой касцёл дазваляе, каб адбывалася крэмацыя, таму што вельмі часта у вялікіх гарадах проста няма фізычна месца, дзе захаваць. Дзякуй. Ці чалавек, які ўсё жыццё, акрамя хросту, ніколі не патрабаваў сакраментальнага жыцця, павінен быць пахаваны па-каталіцку? Ведаеце, сёння касцёл гэта супольнасць, якая атуляе сваёй любоўю, якая напаўняе сваім спакоем, і таму тут таксама, як сказаў на самым пачатку, што сакрамент пахавання, малітва пахавання, сакраменталія, якое адбываецца, мае два аспекты: малітва за памерлага і малітва, каб падтрымаць блізкіх. І таму касцёл не адмаўляе. Касцёл не адмаўляе, а прабывае на такія пахаванні. Канешне, пахаванне, яно, калі мы паглядзім рытуал, мае 3 такіх этапы. Першы — гэта малітва дома, калі ёсць малітва пры нябожчыку дома. Пазней другі этап — гэта малітва ў касцёле, калі адпраўляецца святая імша, і пазней адмысловыя малітвы пры труне, і пазней працэсія адбываецца на могілкі, і малітва на могілках. Гэтыя малітвы мы можам спалучаць. Напрыклад, у вялікіх гарадах сёння таксама, і не толькі ў вялікіх гарадах, сёння стала вельмі так папулярным, не хачу сказаць модным, таму што это такое недарэчнае слово да пахавання, папулярным выкарыстоўваць, напрыклад, такія рытуальныя залы. Калі нябожчык ужо не знаходзіцца дома, калі ён знаходзіцца ў гэтым рытуальным зале, туды прыязджае святар. Напрыклад, мы, як святары ў Мінску, мы молімся толькі ў рытуальным зале альбо толькі дома.
альбо калі ёсць імша ў касцёле з турною, тады ў касцёле у адным месцы, і аб'ядноўваючы вось гэтыя малітвы, молімся ў адным месцы, таму што пазней святар вырываецца з душпастарскай дзейнасці, бо калі весці на могілкі, гэта 20, звычайна 30-40 кіламетраў ад Мінска, і тады гэта цэлы дзень, і святар не можа асабліва ў такіх вялікіх парафіях выехаць. І таму у Мінску прынята рашэнне святарамі ўсімі, вось што мы молімся ў адным месцы. Калі гэта адбываецца пахаванне ў іншых меншых парафіях, то там ужо, канешне, залежыць ад пробашча, ад традыцый парафіяльных. Калі чалавек усё жыццё не хадзіў у касцёл, то і насільна мы таксама яго не будзем заносіць у касцёл. Таму што калі быў жывы, не хадзіў у касцёл, а калі памёр, то тут ужо ўзялі, ксёндз самы мудры, папёр у касцёл. Не, такога не будзе таксама. Вось, але ксёндз ніколі не адмовіць, ён прыедзе памоліцца дома, пазней памоліцца на могілках. А з якімі забабонамі можна сустрэцца падчас пахавання? Я так думаю, што вы таксама з гэтым сустракаліся. Ведаеце, тут вельмі важна, каб людзі не баяліся прыходзіць да святара і пытацца, як павінна быць, і што трэба пакласці ў труну. З гэтым найбольш забабонаў звязана, таму што шмат усе ўсё ведаюць, як рабіць, і ўсе пачынаюць радзіць, канешне, асабліва для сярэдняга пакалення, для маладых людзей, якія ніколі не сустракаліся з пахаваннем, не арганізоўвалі, не праводзілі іх. Для іх увогуле гэта такое, іх гэта бянтэжыць, яны не ведаюць, што рабіць, як себе поводзіць, і тады пачынаюць пытацца у родных, у блізкіх, у дзядзяў, у цёцяў, у дзядуль, у бабуль, і там ужо увесь каларыт вось такого народнай творчасці зліваецца ў адно месца. І пазней людзі разгубленыя і маюць выжуты сумлення, таму што не ведаюць, ці правільна яны зрабілі, ці неправільна зрабілі. Таму ў такіх момантах вельмі важна, калі здараецца, што родны блізкі дышоў у вечнасць, па ўзнагароду да пана, не бойцеся тэлефанаваць да святара, на плебанію да святара і запытацца, што трэба рабіць, аб чым трэба памятаць асаблівым чынам. Вось, канешне, найбольшая забабона гэта як выносіць з хаты, што трэба рабіць, хто можа прашчацца, хто не можа прашчацца, ці трэба кідаць зямлю на гроб, ці не трэба, калі ўжо. Іх вельмі шмат. Тут я думаю, што у кожным рэгіёне святары могуць дзесяткі такіх розных забабонаў рэгіянальных расказаць. Самае галоўнае, тут не хачу рабіць акцэнт на гэтых забабонах, але хачу зрабіць акцэнт на тым, што не бойцеся патэлефанаваць да святара. Таму што наша малітва развітання з памерлым, яна таксама мае у сабе такую глыбіню. Чалавек, які згубіў свайго беднага, свайго блізкага, ён і так знаходзіцца ў такой, у такім цяжкім стане, таму што гэта складаны момант. А пазней, калі яшчэ навальваюцца вось гэтыя такія розныя рытуалы і правілы у двух косці, можна сказаць, ён увогуле разгублены. Таму святар заўсёды падкажа і падтрымае ў такую хвіліну. Канешне, самае галоўнае гэта малітва за блізкага памерлага. І калі мы паглядзім рытуал малітвы пахавання, то убачым, што там таксама шмат малітваў, каб падтрымаць тых, хто застаецца тут на зямлі. Гэта важна, канешне. А што самае каштоўнае мы можам даць памерлым? Безумоўна, гэта наша малітва. То, ведаеце, мы, як жывыя людзі, маем гэты прывілей, можам маліцца як за жывых, так і за памерлых, можам маліцца самі за сябе. Памерлыя ўжо не могуць маліцца. Час збіраць ужо скончыўся, і таму яны могуць маліцца толькі за нас і моляцца за нас. Таму самае каштоўнае, што можа быць, гэта, канешне, наша малітва. Вось. І калі мы кажам, ужо тут працягваючы вось эту думку таксама пра забабоны, касцёл вельмі вялікі акцэнт робіць на тое, як мы павінны захоўвацца на могілках. Бо вялікая радасць у тым, што касцёл
сёння што людзі каталікі асаблівым чынам зусім па-іншаму перажываюць нават быццё на могілках, калі наведваюць могілкі, яны моляцца там. Гэта вялікая радасць для святара, калі ты ведаеш і калі прыходзіш на могілкі і людзі моляцца, яны не ставяць там кілішкаў, яны не кладуць там цукерак, вось яйкі, а яшчэ цыгарэту палажу, бо ён усё жыццё курыў. Вось такога няма. Вось гэта спаганства. Наша малітва, наша лучнасць духоўная з нашым блізкім памерлым запэўнівае таксама яму падтрымку. Падтрымку ў тым, што і нашая памяць, і прыгожая малітва ёсць, калі асвячаецца, благаслаўляюцца свечкі, асвячаюцца кветкі, і мы кажам, няхай кожны, хто наведае гэтую магілу, бачачы гэтае запаленае святло, як памяць нашай малітвы, вось гэтыя кветкі, як сімвал нашай любові, адданасці, памяці пра гэтага чалавека. Ось. І калі ты углыбляешся ў гэтую малітву, калі адпраўляеш сакрамент пахавання, калі молішся, ты сапраўды па-іншаму глядзіш і перажываеш смерць. Так, а калісьці касцёл забараняў хаваць людзей, якія скончылі жыццё самагубствам. А зараз вось як адбываецца пахаванне такіх людзей? Ці ёсць нейкія змены? Канешне, касцёл ён таксама ў сваёй мудрасці ён развіваецца і ідзе наперад. І сёння мы не кажам аб тым, каб даваць ацэнку чалавеку. Таму што сёння ўжо лекарамі таксама даказана, што чалавек, які папаўняе самагубства, найчасцей знаходзіцца ў такім нестабільным псіхічным стане. Гэта значыць, што яго рашэнне прынятае эмацыйна, прынята несвядома вельмі часта. І таму касцёл не адмаўляе пахаванню. Раней хавалі па-за могілкамі, па-за плотам. Па-за плотам такіх людзей. Сёння, паколькі могілкі не з'яўляюцца ўласнасцю касцёла, яны хаваюцца на могілках гэтыя людзі. Вось. Але нават калі будуць з'яўляцца ўласнасцю касцёла, у нас няма такой традыцыі, каб чалавека хаваць за плотам. Ёсць выдзеленае месца дзяржавы для пахавання, там адбываецца пахаванне. І тое, што сказаў, што могуць быць тэрытарыяльныя традыцыі, напрыклад, у розных парафіях, што тады такога чалавека, напрыклад, не ўносяць у касцёл, каб маліцца, але ўсе малітвы адбываюцца, напрыклад, альбо дома, альбо ўжо на саміх могілках, але святар прыбывае на такія могілкі. Так, як сказаў, каб падтрымаць родных і блізкіх, і каб маліцца аб вызваленні душы гэтага чалавека ад пакарання. Зразумела. І апошняе пытанне. Нагадуем, што сёння у нас праграма 7 сакраментаў касцёла і тэма пахавання. І апошняе пытанне гучыць так, што сёння мы можам назіраць такую тэндэнцыю ў выхаванні, што бацькі любым коштам яны хочуць пазбегнуць знаёмства дзяцей са смерцю. І вось што вы думаеце на гэты конт? Ці трэба браць дзяцей у такім больш такім ужо падлеткавым узросце, там 13 год і старэйшага ўзроста на могілкі? Ці павінны яны бачыць гэты твар смерці? Ведаеце, тут таксама ёсць і другі бок вось такіх перагібаў. Адныя хаваюць дзіцё ад смерці, а пазней, як дзіцё вырастае, сутыкаецца з момантам смерці, ён разгублены і яшчэ больш мае гэтую рану, чым калі гэта свядомае вытлумачыць. У гэтым ёсць выхаванне. Гэта першае, да. Другі перагіб у тым, што пачынаюць застаўляць дзіця цалаваць пакойніка. Цалуй, там, бабуля твоя любімая, вось. Гэта таксама перагіб, які яшчэ большую траўму наносіць дзіцяці, і вось гэты страхі, якія паяўляюцца пазней выяўляюцца толькі ў дарослым жыццю, у якіхсьці іншых праблемах. У гэтым ёсць выхаванне, каб размаўляць, каб дзіця, моладзь, падлетак, ён разумеў, што гэта што ёсць неабходнасць такая, адыходу чалавека ў вечнасць, што мы не вечныя фізычна. Мы маем несмяротную душу, і гэты пераход, ён адбываецца вось такі момант, што чалавек памірае, і гэта нешта, што нельга выключыць.
Вось это выхаванне. Пазней таксама тое, што сказаў ужо, яно павінна быць адэкватным, таму што каб не было гэтых перагібаў. А пазней наступнае гэта, канешне, тое, што аб чым мы казалі, што наведванне могілак, пазней глядзець за могілкамі. А як мы навучым сваіх дзяцей, каб яны мелі адчуванне адказнасці за парэшткі сваіх родных і блізкіх, якія пахаваныя на тых альбо іншых могілках. Бывае такое, што і не ведаюць, дзе пахаваныя. Канешне, не ведаюць не проста, дзе пахаваныя там прадзеды ці прапрадзеды, да? Не ведаюць, дзе пахаваная бабуля, дзядуля. Вось. І гэта сапраўды такая небяспека таго, што прыйдзе час, нашы могілкі будуць у запусценні. Вось. А мы павінны сачыць за імі. І, канешне, ёсць у касцёле адмысловыя малітвы, і 2 лістапада, напрыклад, дзень успаміну нашых блізкіх памерлых, калі мы молімся, акцэнтуючы, разважаючы пра смерць, пра тое, што яна рэальная, тое, што ёсць, і пра тое, што мы павінны памятаць пра сваіх родных і блізкіх, якія адышлі ў вечнасць. Вось. І адбываецца такая малітва на працягу актавы ўсіх святых за памерлых у лістападзе, наведванне могілак, калі святар наведвае могілкі разам з вернікамі там моліцца. Вось. Таму ў гэтым ёсць таксама сэнс рэлігійнага выхавання. Пазней праз гэта таксама дзіця, моладзь, яны таксама навучацца перажываць па-хрысціянскі, перажываць вось, гэта складаны момант, таму што развітанне з блізкімі заўсёды складанае. Асабліва, калі гэта самыя блізкія, калі вось абрываюцца вось гэтыя повязі такія рэальныя, да? Калі ты можаш бачыць чалавека, размаўляць з чалавекам, і ўсё. А застаюцца толькі повязі духоўныя, да, якія як памяць, як малітва за гэтага чалавека. І гэтаму трэба вучыцца, каб гэта была свядомасць вельмі шмат мы сутыкнуўся таксама з такімі, што людзі, а як адпусціць? Я не магу адпусціць. Ты не ўся моцная, каб затрымаць, але вось гэтая памяць, гэта псіхалагічнае настаўленне чалавека, яна не дазваляе не яму развівацца самому, да, заўсёды памяць аб гэтым чалавеку. Вось. І, напэўна, лепей гэты час патраціць на тое, каб узносіць малітвы і падзяка Богу за тое, што быў такі чалавек у жыцці, за тое, што меў дачыненне да твайго ўзрастання, да твайго стаўлення як асобы. Вось, гэта сапраўды такі вельмі важны момант. Таму падагульняючы нашу размову, хацелася б яшчэ раз зрабіць акцэнт, што пахаванне як сакраменталія, як момант асвячэння вось гэтага складанага моманту нашага жыцця, няхай будзе перажывацца намі па-хрысціянску. Не для галачкі, не для якогасьці задавальнення там, таксама непрыгожа сказаць, але да, а што скажуць людзі? А вось трэба так, а ўсе так робяць. Не, рабіце так, як просіць, як падказваем ваша сумленне, як навучае касцёл. Каб гэтае развітанне было перапоўнена любоўю, каб гэтае развітанне было перапоўнена гэтым спакоем, Божым спакоем. Канешне, ніхто не кажа, што мы не можам плакаць, напрыклад, калі развітваемся. Тое, што сказаў, што развітанне заўсёды складанае. Ты развітваешся з сябрам, які прыехаў да цябе, то табе слёзка цячэ. А што казаць, калі ты развітваешся з татай, мамай, якія адыходзяць у вечнасць? Канешне, гэта балючы момант, і для гэтага касцёл побач, каб падтрымаць такога чалавека. Езус таксама плакаў над памерлым Лазарам. Ёсць такая малітва каротенькая. Пане Езу, які плакаў над памерлым Лазарам, суцеш тых, хто плача над памерлым. Імя чалавека, за якога молішся. Вось, у гэтым ёсць прыгажосць, у гэтым ёсць гэты сакрум духоўнасці, у гэтым ёсць гэта асвячэнне касцёла, што касцёл стараецца быць побач і дапамагаць верніку ва ўзрастанні духоўным ад самага зачацця да натуральнай смерці.
Дякуємо велике за таку цікаву розмову. Ми зустрінемося обов'язково у наступному ефірі. Нагадую вам, що у ефірі була програма «Сім сакраментів Костьола». Я була з вами ведуча Надя Бука і мій розмовця, так само ведучий, автор програми ксьонз Юрій Санько, пробуш парафії Святої Троїці Святого Роха на Золотої Горці у Мінську. Похвалений Ісус Христос, велике вам дякую за відкази і до зустрічі. Дякую великий. Такі, може, тільки коротенький анонсик. Калі ласка, ще некалькі передач ми хочемо посвятити сакраменталіям. Тому досилайте питання, які вас турбують, про освячення, благословлення, і ми з задовольненням на їх відкажемо. Знайдемо хвилинку часу, як порозважати у наших ефірах. Дякую вам велике. Похвалений Ісус Христос. «Сім сакраментів Костьола» – розмова з ксяндзом-каноніком Юрієм Санько.